нарадзіўся збаўца Божа, хто за нас жыццё аддаў. Ён пакінуў смерці ложа, уваскрос, як абяцаў. Заспяваем песню хвалы, Пане наш з мёртвых паўсталы. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Валадарыць над злой ночай, сила смерти нищить смерть, Бог Збавитель пекла топча, адмыкае неба твердь. Заспяваем песню хвалы, Пане наш з мёртвых паўсталы. Аллилуйя, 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 аллилуйя. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Пан вивів народ свой з няволі, а мора поглинула ворогів ягоних. Аллилуйя. Гэтымі словамі антифони на ўваход розпочинаємо святую імшу, падчас якої молюся за померлую Раїсу Ланевскую у 13-ту гадовину ад яе смерти, просячи милосердного Бога об жыццё вечное у валадарстве небесным для померлой. Каб годно удзельнічаць у найсвятейшай ахвяры, перапросім Бога за наши грахи. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшу я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амен. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змілуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління наше, який
Ти сядеш праворучайся, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амин. Молимся, усемогутный вечный Боже, Ты праз пасхальную таямницу заключил с человечеством заповед примирения, учеников наши справы подтверждали тое, что мы обвещаем у вызнавании веры, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читание книги Дел апостолов. У той день, коли Ян и Петр промовляли до людей после оздоровления кульгавого, подошли до их святары и дозор от святыни, и садукей, обуранные тем, что яны навучают людей и обвещают у воскрешения у Иисусе. И схопили их, и кинули у вязницу до раницы, бо уже был вечер. А многие з тих, хто чув слово, повірили, і було таких людей каля 5000. На другий день собралися їх праводари, старейшини і книжники у Єрусалимі. Першосвятар Анна, Каяфа, Ян, Олександр і інші, що були з роду першосвятарського. Яны поставили їх посередині і питалися, якою моцею, альбо чиїм іменем ви зробили гэта? Тады Петр, наповнившийся Духом Святым, сказал им: праводари народу і старейшини, калі нас сёння дапытваюць за добры ўчынак, дзякуючы якому гэты хворы чалавек выздаравіў, то няхай будзе вядома вам і ўсяму народу ізраільскаму, што ў імя Езуса Христа з Назарету, якога вы укрыжавалі і якога Бог уваскрасіў з мёртвых, гэты чалавек стаіць перад вамі здаровы. Ён камень, які вы, будаўнікі, адкінулі, але ён стаўся галавою вугла. І няма ні ў кім іншым збаўлення, бо няма іншага імя пад небам, дадзенага людзям, у яком мы маглі б атрымаць збаўленне. Гэта Слово Божие. Откинутый камень стал головою в угла. Откинутый камень стал головою в угла. Хвалите Пана, бо Он добрый, бо навеки милосердность Ягоная. Нехай скаже Израиль навеки милосердность Ягоная. Нехай скажут тые, кто боится Пана, навеки милосердность Ягоная. Откинутый камень стал головою в угла. Камень, откинутый будовниками, стал головою в угла. Пан учинив гэта і дивная но у вачах наших. Вось день, який Пан учинив, будем радоваться у им и веселиться. Откинутый камень стал головой
Благословленный, кто иде у имя Пана. Благословляем вас, дому Пана. Пан есть Богом ее насвятли у нас. Откинутый камень стал головою в радостное свято пасхальной ахвяры верные приносят прославления дары. Откупил овечек Христос наш безвинный, поєднав зайцом нас, змив грехи провины. У бої великим смерть життя сустрела, хоть помер усё ж ён, володарить смело. Откажи, Мария, что бачила в дорозе, у воскрес живий он, годі быть в тривозі. Гэтому анёлы свідками там стали, толькі полотно диво пратки ляжали. У воскрес же Христос, Бог мой и надея, местом же споткання буде Галилея. Сапраўды воскрес ён, гэта цуд правдивый, смерти пераможца, будь жалітасцівым. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Вось день, який Пан учинив, будем радоваться у им и веселиться. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тебе, Пане. У той час Jezus znowu zjawił się uczniom swoim kala Tyberyjackiego mora, a zjawił się tak. Byli razem Symon Piotr, Tomasz zwany Dydym, Natanael z Kany Galilejskiej, syny Zawiadzieja i dwoje innych z uczniów Jagonych. Symon Piotr każe im, idu łowić rybu. Jany odkazali jemu, i my pójdziemy z Tobою. Пошли и сели у човен, але у тую ночь нічога не зловили. Калі ўжо разведнела, Езус стаяў на беразе, але вучні не ведалі, што гэта быў Езус. Кажа ім Езус: «Дзеці, ці маеце чаго з'есці?» Яны адказалі яму не. А ён сказаў ім: «Закіньце сетку з правага боку чаўна і знойдзеце». Яны закінулі і не маглі ўжо выцягнуць яе з-за мноства рыбы. Тады вучань, якога любіў Езус, сказаў Пятру: «Гэта Пан». Калі Сымон Пётр пачуў, што гэта Пан, падперазаўся вопраткай, бо быў голы, і кінуўся ў мора. А іншыя вучні прыплылі на чаўне, бо недалёка былі ад берага, локцяў каля 200. А сетку з рыбай цягнулі за сабою. І калі выйшлі на бераг, убачылі распаленае вогнішча, а на ім пакладзеную рыбу і хлеб. І сказаў ім Езус:
прынясіце яшчэ рыбы, што цяпер налавілі. Пайшоў Сымон Пётр і выцягнуў на бераг сетку, поўную вялікіх рыб, якіх было 153. І хоць іх было столькі, сетка не парвалася. Кажа ім Езус: «Хадзіце ж, снедайце». Ніхто з вучняў не адважыўся спытацца ў яго: «Хто ты?», бо ведалі, што гэта Пан. А Езус падышоў, узяў хлеб і падаў ім, а таксама і рыбу. Гэта ўжо 3-й раз з'явіўся Езус вучням пасля свайго уваскрасення. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Дарагія браты і сёстры, Евангелие, якое толькі што пачулі, паказвае нам, апавядае нам 3-е з'яўленне Езуса вучням. Менавіта момант, калі Езус з'явіўся вучням каля Тыберыядскага мора. І хацелася падзяліцца з вамі 2 думкамі, якія, як мне здаецца, добра тлумачаць, добра нам выясняюць гэты ўрывак Святога Пісання. Першая думка кіруе нашу увагу менавіта на вучняў, якія перажываюць пэўны крызіс веры, крызіс паклікання і нават крызіс жыцця. Апосталы былі найбліжэйшымі вучнямі Хрыста, якія добра ведалі, што павінен Езус выцерпець, што ён павінен прайсці, пра што ён павінен прайсці. Яны былі гатовы дзяліць усе выпрабаванні Хрыста. Як ведаем, некаторыя, а можа нават і ўсе, былі гатовы аддаць жыццё за яго. Але падзея ў аліўным садзе паказвае іншае. Адзін здрадзіў, другі ўцёк, іншых ахапілі эмоцыі. Пасля выдарэння суда, крыжовы шлях, смерць Езуса на крыжы, усё гэта было пэўным экзаменам веры для апосталаў. Як ведаем, на жаль, не ўсе яго паспяхова здалі. Расчараванне было такім вялікім, што Пётр і астатнія вучні Хрыста вырашылі вярнуцца да сваёй старой працы. Як ведаем, вучні былі рыбакамі, лавілі рыбу. І тут з'яўляецца такі цікавы момант, што Пётр – гэта той, каму Езус сказаў, што ён будзе лавіць душы людскія, а ён настолькі расчараваны сабой ідзе лавіць рыбу, як бы вяртаецца назад, робіць такі крок назад. Бачым расчараванне ў жыцці і крызіс веры. Але пасля ночы без улову на беразе стаіць Езус, які пытаецца у гэтых рыбакоў, у яго вучняў, ці маеце што з'есці. І гэта такое дзіўнае пытанне Хрыста, які насамрэч не патрабаваў ежы, не патрабаваў такога зямнога, бо ён быў Богам. Але чаму ён гэта зрабіў? А зрабіў ён гэта таму, што хацеў супакоіць вучняў, хацеў іх падбадзёрыць і даць ім такой пэўнасці пасля цяжкай ночы. Ён кажа ім закінуць сеці на правы бок, і яны выцягнулі вялікую колькасць рыб. Гэты цуд Езус чыніць для таго, каб вучні абудзіліся, каб яны ўспомнілі, кім з'яўляюцца і якую місію маюць. Гэты цуд паказвае таксама любоў Езуса да нас, нягледзячы на здрады, адступствы, на крызісы вучняў, а таксама на нашыя крызісы і адступствы. Езус заўсёды гатовы прыйсці нам на дапамогу. Яму не надакучае нас прабачаць падчас споведзі. Не можа скончыцца яго любоў да кожнага з нас, бо ён наш бацька, наш сябра, а мы яго дзеці і яго сябры. Другая думка кіруе нашу увагу на постаці тых, хто быў у гэтым чаўне, у гэтай лодцы. І каго там бачым? Пятра, Тамаша, Яна і іншых апосталаў. Дарагія браты і сёстры, тут вельмі глыбокая сімволіка. Човен, гэта вось лодка, гэта з'яўляецца такі сімвал усяго касцёла,
усяго паўсюднага касцёла, які складаецца з нас, з веруючых. Пётр – гэта той, хто з'яўляецца першым, але які упаў, які мае грэх, але змог ачысціцца і ўстаць, каб нанова, аднавіўшы свае сілы, кіраваць гэтым касцёлам, кіраваць гэтай вось лодкай. Далей мы бачым Яна. Хоць ён не названы у Евангеліі ўпрост, але ёсць такія словы, што сказаў Пятру вучань, якога любіў Езус. Праўдападобна, гэта Ян апостал. Апостал Ян, вучань, якога любіў Езус, заўсёды быў верны яму. Стаяў разам з Марыяй пад крыжам Хрыста, прыняў Маці Бога пад сваю апеку. Далей мы бачым Тамаша, вучня, які не паверыў пра тое, што Езус уваскрос. Ён меў сумневы, ён не давяраў жанчынам і вучням, якія казалі, што Христос уваскрос. Можна так сказаць, што ён меў такое каменнае сэрца. І што гэтыя постаці нам паказваюць? А паказваюць тое, што ў гэтым чаўне, ў гэтай лодцы пад назвай Касцёл Христовы ёсць месца для кожнага. Для таго мы дойдзем да валадарства нябеснага, дзе жыве і валадарыць любячы Бог у Тройцы адзіны. Амен. Толькі ў імені Езус ёсць збаўленне. Таму праз яго заступніцтва просім Айца Нябеснага, молімся за папу Льва XIV і біскупаў, каб яны былі знакам Хрыста для даверанай ім Божай паствы. Цябе просім. Молімся за ўвесь свет, каб у ім пашыралася вера ў з мёртвых паўсталага Пана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, ахопленых сумневамі, каб яны атрымалі ласку, умацаванне ў веры і сталі апосталамі ў васкрасення Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых падчас гэтай святой імшы, асабліва за памерлую ланеўскую Раісу ў 13-ю гадавіну ад яе смерці, каб уваскрослы Пан прыняў у сваё валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб вера у з мёртвых паўстанне прывяла нас да збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашы просьбы і дапамажы нам жыць згодна з абяцаннямі, дадзенымі падчас хросту, праз Хрыста, Пана нашага. Б'ють звани, бицям співають, всім народам обвіщають, що воскрес Христос. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Б'ють так гучно і бадьора, в серцях робиться весела, Пан наш знов живе. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Найласкавейший Божа, праз цудовний обмін даров, які відбуваються у великодной ахвяри, визволі нас от прив'язаності до земного і дай нам жадання неба, праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами, Z duchem Twoim у гору серце, znosimy ich do Pana. подякуємо Пану Богу нашому. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты дзень, больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё,
Ён узяў грахі свету і сваёй смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. О, пра Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога, Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам, у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Хрыста, праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыся в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне і ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго святым, сталі адным целам і адным Духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі Тваімі і слаўнымі мучанікамі і усімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх. Нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй душоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца
Твоей хвале, праз Христа Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі добротами. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча, всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими и ими изъявляемся, тому осмеливаемся казать: «Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого». Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захованы от усялякага неспокою чакали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодна с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Заспеваем песню все, Аллилуйя, Пан живе. На свитании Он воскрес, избавление нам принес. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Крыж за нас и Он сам принял, нам дарма избавление дал. Адмяни угоротный лёс, потым з мертвых воскрес. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Откупил покутай грех, нам вернул потеху смех. Проминули ночь и тень, надышал избавления день. Аллилуйя, аллилуйя,
Помолімся. Боже наш Ойче, аховай завсюди Твоєю любов'ю збавлених, Тобою вірних, і учини, ка подкуплене праз муку Твоего Сына, я ныне спинно радовалися Его хвалебному з мертвых повстанню, які живі і володарить на віки вічные. Amen. Дякую велике усім за супольну молитву. Прийміть з вірою Божає благословення. Пан з вами. И за Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Ідіть у супокої Христа. Аллилуйя, аллилуйя. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя. Радуйся, небо, владарка, бо той, кому ти єсть маті, з мертвих повстав згодна словом, а ти молі за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя, з мертвих повстав згодна словом, а ти молі за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя. Тешься и радуйся в небе, за нас молися в потребе, кабы мы в небе спевали, Бога и Тебе прославляли. Аллилуйя, аллилуйя, кабы мы в небе спевали, Бога и Тебе прославляли. Аллилуйя, аллилуйя. Вечный отпочинок дай ей, Пане, а светло вечное нехай ей светить. Вечный отпочинок дай ей, Пане, а светло вечное нехай ей светить. Вечный отпочинок дай им, Пане, а светло вечное нехай им светить. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и навеки вечные. Амен. Святый Архангеле Михале, бережи нас у змаганні, будь нам обороною супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою скинь у пекло сатану і інших злих духов, які на згубу душов снують по світі. Амен. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен.